Вітанне, сябры! Добрай раніцы ўсім, хто толькі што расплюшчыў вочы. Добры дзень усім, хто ўжо палову спраў перарабіў. А вось чым я займалася, не здагадаецеся. А я скажу, вершы чытала. Так, самай раніцы. Вось што вычытала ў Ілоны Сцяцко. Літаральна адно чатырохрадкоўе вам хачу агучыць. Зімна. Быў люты, зялёная здань, гэта вясновая пана-кабета. Гэй, красавік, ты з кішэні дастань, хоць бы кавалачак лета. Неверагодная сугучнасць маіх думак з думкамі паэтэсы. І праўда, хоць бы кавалачкам лета красавік з намі падзяліўся. Не ведаю, як вы, а я за такіх сюрпрызаў другога вясновага месяца абсалютна недзеяздольная. Добра, што ў мяне ёсць вы. А ў нас агульная справа, якая і сагравае, і настрой уздымае. Гэта я пра нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Любімы праект тэлеканала «Беларусь-3» у эфіры. Все ў зборы. Мы пачынаем. А пачынаем, як заўсёды, вось такога жэсту. Развітальнага. І машу я ўслед тым, каго вы на бягучым тыдні абмінулі сваёй каштоўнай увагай. Прайшлі міма, праігнаравалі, не прагаласавалі. Не, зусім не збіраюся вас дакараць. Вы скарысталіся сваім законным правам. І такім чынам на пэўны час вырашылі лёс наступных выканаўцаў. Пасладшалі. Роман Волазнеў, яшчэ ўбачымся, пачуемся. Потым яна зазвенела. Пойдзеш полем лугам, ну дая. Гурт «Крылы» гэтым разам не атрымалася. Дзе ару я плугам, ну дая. Анжеліка Пушнова, да пабачэння. Гурт «Янкі», і ў вас нешта пайшло не так. Па-за гульнёй Алеся Дзяржавец. Кубачки мыли, квасок делили. Боже мой, Боже, квасок делили. Сябры, не забывайцеся, вярнуць выканаўцаў, якіх вы выпадкова згубілі, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце і зноў наталяйцеся любімымі песнямі выканання любімых артыстаў. Яны, безумоўна, дастойныя таго, каб быць у хіт-параднай камандзе. Ну вось, нехта адпраўлены на вымушаны адпачынак, а нехта з адпачынку вамі, даражэнькі, тэрмінова выклікаецца. Мы выконваем вашы пажаданні, таму глядзіце пільна. Слухайце уважліва і, галоўнае, галасуйце за тых, каго па алтару вы ж самі ў хіт-парад вяртаеце. Я вчора не быў і цяпер няма. Божая сэрдэня забыў пра цябе. Божая сэрдэня забыў пра цябе. Забыць не забыў, забуду
коханий золотом аж до ранку. Вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону
вывеў мяне босую, дай пытае, ці няма раздзеўчына, ці не мае. Ой, няма марожчыку, толькі раса, а я маладзенькая, стаю боса. Простояла ноченьку, дай другую, а я молоденькая, ног не чую. На широкой нивашце жита жала, Василя сыночка колыхала. Василя сыночка колыхала, Чорноморця мамочка проклинала. Ну што, гаджеты падрыхтавалі? Так, самы час ужо. Хай побач ляжаць, хутка ўжо спатрэбяцца. Заклікаю за спевакоў, які ўвайшлі ў 5 дастойных прапаноў. Галасаваць актыўна і заўзята. Класныя ж выканаўцы. І цалкам дастойныя быць у хіт-парадным спісе лепшых. А на бягучым тыдні гэты спіс вы сфарміравалі наступным чынам. 10-ю прыступку па выніках народнага галасавання займае гурт «Аура». Штотыдзень балансуючы на мяжы вылету. Гурту ўсё ж удаецца утрымацца на тэрыторыі ўдачы і поспеху. І ўсё дзякуючы вам, шаноўныя прыхільнікі. Ламала, ды ўсё ягадкі
А вось наступнаму хіт-параднаму салаўю варта задумацца над вынікам чарговага галасавання. Спачуванне на лаўрах хай сабе і заслужаныя у нашай справе, і да непрыемных нечаканасцей прывесці можна. Так што заклікаю фанатаў пастаянна быць напагатове і паведамляю інфармацыю да роздумаў. Віталь Пракаповіч, 9. Місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Червоную руту рвати. Ти не заболіла, ні набила мати. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, до матулі у хатинку. Чарговая прыступка, і займае яе, як па мне, дык зусім нечакана, непрагназавана асоба, якая на працягу многіх тыдняў знаходзілася на куды больш зайздросных пазіцыях. А вось сёння яна толькі 8-я. Внушальны адкат назад, сказаць шчыра. Паклонікі, не праявіце актыўнасць, вокам не паспейце міргнуць, як ваша любімая спявачка акажацца па-за межамі хіт-параднага дома. Задумайцеся. Вольга Змуршчык, 8-я. Ты, казача, хадзі, мяне верна любі, сэрца мае, як да цябе хадзіці, цябе верна любіці, цябе бацька ліхі, ты нядобры такі, сэрца мае, бацька дома не мае, на вяселле гуляе, а ты, сэрца, хадзі, мяне верна любі, сэрца мае, як да цябе
сала положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, ягда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя кошки лихие, да недобрые такие, сердце мое, сердце мое. А я кошкам загаджу, кусок сала положу, а ты сердце ходи, меня верно люби, сердце мое, ягда тебе ходите, тебе верно любите, у тебя мыши лихие, ты недобрые такие, сердце мое. Як ти мишей боїся, на воротах повися, да и сгинь, пропади, ты до меня не ходи, и тебе пек. А зараз я прапаную паслухаць цудоўную песню, якую дагэтуль з задавальненнем спяваюць на Палесе, у вёсцы Радастава-Драгішынскага района. І з не меншым задавальненнем, дарэчы, яе спявае абаяльная, смешлівая спявачка Прыгажуня. Ну што, здагадаліся, пра якую музычную кампазіцыю ідзе гаворка? Кто сказал «зеленые листья, белые каштаны»? Бинго! Наталья Комиссарова. Все моя. Зеленые листья, белые каштаны, зеленые листья, белые каштаны, зеленые листья, белые каштаны. О, як же сумно, як вечір стане, зеленые листья, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як знали, розшобітали, а як знали, розшобітали, а
гуляйте, добрі сусіди, піде гуляйте, хто ходив в пари, не розлучайте. Крочим далей, уздымаемся вышей. Под наши бурные аплодисменты просим Валентину Ольшанскую занять 6-е место. Артистка не стомляется нам рассказывать, что ж там у лесе, и, главное, не стомляются слухать цікавы аповед удзячныя паклоннікі, якія слухаюць і галасуюць. Галасуюць і слухаюць. Сябры, вы ўсё робіце правильно. Главное не спыняться на досягнутым. Валентина Ольшанская, 6-е. Куда ветер веет, туда я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. Я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре, а на третью ночку пришла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поймал, я на себе другую, лепшую знайшов. Я себе другую, лепшую знайшов. Куда ветер веет, туда я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Цяпер я прадстаўлю тых, хто ў цяжкай барацьбе лепшых з лепшымі здолеў захапіць 5-ю прыступку і забяспечыць сабе цалкам камфортнае, спакойнае і, не пабаюся гэтага азначэння, зайздроснае месца. Такім чынам, залатая сярэдзіна. Не топімся, праходзім, уладкоўваемся, але на лаўрам не спачуваем. Спяваем, танцуем, пераманіваем меламанаў на свой бок. Гэта я вам кажу. Аксана Вечар, Кірыл Ермакоў і Максім Осіпаў. 5-е сёння вы. Не спалося, моладзі, не драмалася, прыснілася моладзі, мілага рука, прыснілася моладзі, мілага рука, прачнулася молада, мілага
У параўнанні з мінулым тыднем крыху здаў пазіцыі гурт, за які вы, шаноўныя сябры, ўжо на працягу доўгага часу галасавалі вельмі актыўна і дружна. Не ведаю, як патлумачыць нязначнае змяненне яго становішча ў рэйтынгу зараз, але ўпэўненая, што гэта ўсяго толькі выпадковая недарэчнасць, якая будзе выпраўлена. Магчыма, ўжо сёння. Такім чынам гурт «Фолклор» 4. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як заўжды, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Не будьце вы такі, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце. Калі крумкач ляцей, часам галаву ў плечы схаваць хочацца. А як бывае голас падасць, дык і вушы заткнуць. Але мы зараз зусім пра іншы выпадак. Прыроду любіць трэба, як Леся Кодуш і Слава Нагорны. Тады крумкач на дапамогу прыйдзе і да 3-го месца ў хіт-парадзе прывядзе. Леся Кодуш, Слава Нагорны, бронзавы медаль. Сад, а ў тым садзе размаўлялі
приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала девчинонька тому казаку. Есть у меня вже коханий, верная яму. Зайшло солнце за оконца, за зеленый сад. А в том саде размовляли девка и газа. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца. Приди, приди, каханечку. Зайшло солнце за оконца. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Ой, пала горлица лебяту. Класная песня, правда. Ва ўсялякім выпадку мне яна вельмі падабаецца. Хаця, мяркуючы па ўсім, вам таксама. І маё самалюбства, прызнаюся шчыра, гэты факт вельмі цешыць. І ў якасці удзячнасці і з мэтай прыцягнення новых прыхільнікаў з задавальненнем заспяваю яе зараз жа. Папярэдне толькі сціпла дадам. Вольга Сацюк, другое месца. Ой, пала горлица лебяту, ой, пала горлица лебяту, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і вміг на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго.
Вось, дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Гурт «Аура». 'Віталь Прокопович», 9-й радок. Місяченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Мене вірно люби, серце. Вольга Змурщик, 8-я. Тебе хотите, тебе вірно любите. Зелене листя. Наталя Комиссарова, 7-я. Зелене листя, білі каштани. Зелене листя говорять. На 6-м месцы Валентина Альшанская. Оксана Вечар, Кирилл Ермаков и Максим Осипов у рейтингу 5-е. Проснулась молода, милая няма. Проснулась молода, милая няма. Ой, ці чулі, Гурт «Фолклор», 4-й. любіў ён дзяўчыноньку, ды сырам пірагі. Прийди, прийди, коханец. 3-е место Леся Кот и Слава Нагорный. За темный лесок. Прийди, прийди, коханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Ой, пала горлица лебяду. Вольга Сатюк, «Серебро». По воду посылала горлика по воду. Див-див на сяло. Ганаровая, лепшая, усімі жаданае, карацей, першае месца. Атрымаць яго уладальніку дапамог безумоўна талент. І проста неверагодная актыўнасць паклоннікаў. Сергей Славянскі, першы, а першы значыць лепшы. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ти, зимка, зимовала, як ти, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету и отказала, зима лету и отказала, что людей не баловала. Всіха була, а пронала, всіха була, а пронала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, пацанёшкам не лежали. А кап сеяли пшаницу, а кап сеяли пшаницу, яше всякую пашницу.
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.